Вітаю, шановне спадарство. Я сьогодні хотів би поговорити на тему, яка, на мою думку, вельми важна і актуальна. Гэта інфармацыйная вайна, метады інфармацыйнай вайны супраць Беларусі, супраць прабеларускіх палітыкаў і нашага беларускага грамадства. Я гэтую тэму падымаў, закранаў пытанні звязаныя з гэтай тэматыкай раней. І я выбачаюся, нават буду цытаваць матэрыялы, якія раней я выкарыстоўваў у сваіх роліках. Жыццё такое, што, напэўна, трэба час ад часу некаторыя рэчы паўтараць. Вот артыкул, які прыходзілася мне ўзгадваць, цытаваць, называецца «Баявая спецпрапаганда» Владимира Яковлева. Некалькі методыкаў, метадаў вядзення інфармацыйнай вайны ён у гэтым артыкуле прывёў, спасылаючыся на тое, на тыя веды, якія ён атрымаў падчас вучобы у МГУ на журфаку. А менавіта на вайсковай кафедры, дзе вот это і выкладалі. Я один аспект толькі возьму, один метод, які прыведзены ў артыкуле, бо тэма велізарная. І якраз гэты метод пакажу, ці пастараюся паказаць на прыкладзе некалькіх матэрыялаў, якія ёсць у так званой беларускай незалежнай прэсе, СМИ незалежных, каб патлумачыць сітуацыю. І адразу хочу гаварыцца, на мою думку, якраз ці не асноўным фактарам, чаму так доўга трымаецца алкашызм, з'яўляецца тое, што трэба прызнаць, даволі эфектыўна дзейнічаюць ворагі Беларусі, выкарыстоўваючы такія тэхналогіі. Цитую. Особенно почитал наш бодрый полковник метод абсолютной очевидности, дающий хоть и не быстрый, но зато надежный результат. Вместо того, чтобы что-то доказывать, вы подаете то, что хотите убедить аудиторию, как нечто очевидное, само собой разумеющееся, и поэтому, безусловно, поддерживаемое преобладающим большинством населения. Несмотря на свою внешнюю простоту, этот метод невероятно эффективен, поскольку человеческая психика автоматически реагирует на мнение большинства, стремясь присоединиться к нему. И там далее идут так само слова про то, что эта информация может быть абсолютно неправдивой. Это не мае ніякага значення. Прынамсі, метод, які прыведзены таксама ў тым артыкле 40/60, гаворыць про то, что якраз может быть частка информации даваться на карысць противника, каб завоевать его давер. Так вось, з чаго я зараз пачну? Пачну таксама з таго матэрыяла, які я калісьці уже так бы мовіць разбіраў. Але видно, асабліва спецслужбы не замарочваюцца на тое, каб шукаць нешта новенькае. Ладно. Матэрыял гэты называецца «Расія – гэта вайна», як пазняк у 1994 апынуўся самотным пророкам у пустыні. Это матэрыял Олеся Кіркевіча. Май 2022 года. Была моя реакцыя, але калі моя реакцыя была, то я спасылаўся таксама на артыкулы маіх калег па Верховному Совете 12 склікання, депутатаў незалежнасці Сергея Навумчыка і Лявона Баршчэўска. Навумчык адрэагаваў адразу на наступны ж дзень пасля выхаду гэтага артыкула. Можа, спачатку все ж таки прачытаю один эпізод з гэтага артыкула, каб было зразумела пра што. Тут одна тэма, якая пройдзе праз некалькі матэрыялаў, таму цитую.
персанальна для Пазняка быў яшчэ адзін варыянт аб'яднацца Шушкевічам. Калі б лідар БНФ заклікаў галасаваць за Шушкевіча, той мог бы набраць больше адсотак за Кебіча і выйшаў бы з Лукашэнкам у другі тур. Тады нават прайграўшы, Шушкевіч атрымаў бы адсоткаў 40-45, а не той мізер, што Кебіч. Такім чынам застаўся па палітыцы. А для Пазняка Шушкевіч быў такім самым ворагам, адным з творцаў СНД, прыяцелем Ельцына і гэтак далей. Канец цытаты. У гэтым артыкуле таксама камплементарна узгадваецца Александр Меленкевич. І рэакцыя маіх калег, про якую я сказаў. Сергей Навумчык цытуе: у тэксце шаноўнага Алеся Кіркевіча ў новым часе пра Пазняка ёсць істотная фактычная памылка, ад якой рушыцца ўся нібыта лягічная канструкцыя. Увогуле фактычных памылак там не адна, але вызначу адну. Тут можна спыніцца, канец цытаты. Вельмі далікатна ў сваёй манеры Сергей Навумчык пишет, что тут не одна, много помылок. Я больше радикально скажу, это цалком фальшивый артикул относно правды. То есть это зробленный артикул по методологии вот этой вот информационной, применения информационной сброи российскими спецслужбами. И там вот так вот Навумчик реагует. Левон Баршевский, вот этот материал, вот так вот, может, покажу, кто захочет справдить. Левон Баршевский про выборы 1994 года. Пазняк был абсолютным реалистом. Цитата Баршевского. То есть я цитую тех людей, які были непосредственными свідками подій, были в Верховном Совете. Я ж так само был. То есть мы утроёх вот реагуем на то, что написал Кіркевич. Покуль что. Только про Кіркевича. То, что Зенон Пазняк стал балотавацца на гэтую пасаду, маецца на увазе пасаду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, было вымушаным кроком. Па-першае, сацыолагі БДУ на чале з Давідам Ротманам показали нам вынікі сваіх даследаванняў. Рэйтынг Пазняка быў істотна вышэйшы за рэйтынгі і Кебіча, і Шушкевіча. Подкреслю, тут сказано, істотна вышэйшы. За Шушкевича готовая была голосовать больше только русскомовная интеллигенция. И никто более, Кличник. По-другое, и сам светлой памяти Станислав Шушкевич говорил особисто мне, что, цитата, что наши с Позняком электораты практически не пересекались. Конец цитаты Шушкевича. И это так, за Позняка голосовали районы Заходней Беларуси, Улицким, Смархольским. Тут я спомнился, конец цитаты. Истотно тут то, что сказано, что не пересекались электораты, и это и Шушкевич подтверждал. И зверніться увагу, раптом возникла тема, что быццам бы, вот, коли не Позняк, Шушкевич мог бы там стать президентом, переиграть Лукашенко, возникла практично праз 30 гадоў пасля тых выбораў, калі уже выросла новое поколение, подзабылась та ситуация, бо ранее бы это сказать, это, ясно, что это абсолютно неправда, и такая была реакция громадства. А для нового поколения, магчыма, выглядае как бы правдиво. Шушкевич так, імідж і до гэтай пары мае дэмакрата, які стаяў на нацыянальных пазіцыях. У гэтай сувязі я мушу подзяліцца сваім досведам, тое, што я назіраў. Я тады працаваў на мінскім заводзе «Ударнік» канцэрнам «Кадоры», прынамсі быў вылучаны кандыдатам у дэпутаты працоўным калектывам завода «Ударнік» насупраць волі кіраўніцтва. Кіраўніцтва вылучала камуніста, праверанага таварыша, і тут з дапамогай маёй суполкі фронтаўскай мяне вылучаюць. Дырэктар, ён атрымаў удар, Васіль Шлындзікаў, тады ён не быўшы дэмакратам, пазней ён стане. Сапраўды у чалавека была у той момент нават праблема са здароўем, таму што, уявіце сабе, падрыхтаваны выбары
влучэння, дакладней, кандыдата у дэпутаты працоўным калектывам на чале з парткомам. Партком займаўся гэтым камуністычнай партыі, а такі пракол. Але праходзіць от колькі гадоў, Шлындзікаў ідзе бок дэмакратыі, і вось перад гэтымі выбарамі робіць такі крок, запрашае на завод, на сустрэчу з працоўным калектывам Станіслава Шушкевіча. Ну і натуральна я прыйшоў на эту сустрэчу. Сустрэча адбывалася ў той же самай зале, дзе вылучалі мяне кандыдатам у дэпутаты. І скажу, знаете, я не быў прыхільнікам Шушкевіча. Шушкевіч – та асоба, ну, якую мы бачылі знутры, які падпісаў калектыўную бяспеку, заваліў рэферэндум 1992 года, які ініцыяваў Беларускі народны фронт, і калі б гэты рэферэндум адбыўся, ясна, што сітуацыя была кардынальна зменена ў Беларусі, палітычная сітуацыя. І, ну, не меў ніякіх такіх, вот, знаете, цёплых, як мінімум, пачуццяў да гэтай асобы. Ну, это асобная, можа, гаворка пра менавіта Шушкевіча. Але, шчыра кажу, калі гэта сустрэча закончылася, я шчыра па-чалавечы шкадаваў Шушкевіча. Яго там просто размазалі. Вот это рабочий коллектив, менавіта не інтэлігенцыя, а те звычайныя работяги. Прынамсі, те люди, якія не толькі мяне вылучылі кандыдатам у дэпутата, але калі я стаў дэпутатам, мы пастаянна мелі контакт, абменьваліся думкамі, і якія падтрымлівалі Беларускі народны фронт. Скажу адразу, што калі вот эти выборы в 1994 году отбывались, и Поздняк не был допущен на другі тур, хотя он реально набрал голосов, как быть у другим туре. Гэтыя люди у большинстве своих голосовали за Лукашенко. Это, ну, это парадокс, не парадокс, но это такая правда. Но я вертаюсь до той встречи. Шушкевич не користався ніякой популярностью. Это кто не жил тогда, не бачил, той может повериться вот этому, что написано в артикуле Кіркевича. И принаймні Баршевский спосылается, ну, может, так, мягко так само говорить, но может в силу узросту Кіркевич не ведая той рэчаіснасці, якая была ў той час. Але праходзіць, здаецца, все коробкі расставлены на гэты конт. Але ну, напісаў малады чалавек, які не ведаў, там яму там адпаведны адказ. Далі адпаведныя паважаныя спадары. Але праходзіць час і з'яўляецца ананімны артыкул у нашай Ніве под псевдонімом Микола Бугай подписаны. Ну, кажуть люди досвідчені, что это Андрей Денько написал артикул. Ну, не буду подтверждать, не оспрашивать. Ну, важно не это. Артикул был приурочен до юбилею Поздняка, до 80-годзе. Называется этот артикул «Три помилки Поздняка», у выніку яких история Беларуси пошла так, как пошла. Ну, одразу хочу сказать, что там так само была реакция и Дмитрия Гурневича, и Павла Усова. Відавочна неправдивая информация тут в этом артикуле, відавочна абсолютно по вот этой методологии информационной войны подбора информации. Але все-таки я одну цитату дозволю себе. Цитую. Поздняк не пайшоў на стварэнне коалиции нават с выключна близким по поглядам Станіславом Шушкевичем, за яким разыходзіўся только у тактыцы. Ну, конец цитаты. То я сам, глядите, что говорит Кіркевич, что говорит. Ну, тут уже, знаете, аноним, уже как бы не причепишься. Может, сапраўды это, знаете, зусім молодой человек, там 18 годов написал, який не ведая ситуацию, не жил у той час, и тому вот так вот.
піша, але глядзіце, гэтае то, што вот я працытаваў Владимира Яковлева по боевой спецпропаганде, гэта тэза проціскаецца. Праходзіць пэўны час, да, можна нават раней, тут неважно, практычна это уже гэты год, гутарка Микиты Мелкозерова с Виталием Цыганковым, журналистом, вядомым. И там такие слова есть у Цыганкова, что политика Пазняка заўсёды была тапіць лідараў, якія узвышаліся вышэй за яго. Ну, так само, до речі, комплементарно там говорится про этой гутарцы про Міленкевіча. Ну, як Пазняк, які меў механізмы, нават калі б хацеў тапіць лідараў, то есть не маючы там вот, в адрозненне, скажем, ад пэўных новых апозіцыянераў разгалінаванай сетцы сродкаў масавай інфармацыі ці іншых рэчагоў, это, ну, вельмі цяжка сабе уявіць. Ну, вот выказаў думку гэты чалавек такую, ну, не просто чалавек, это ж дастаткова вядомы журналіст у Беларусі. Ну, скіраванасць думкі зразумела. Праходзіць пэўны час, і вже зусім, скажем так, вот, недавно, можно так сказать, это 20 червня гэтага года, матэрыял на Свободе, вот я его так продемонструю, называется «Першие президентские выборы могли скончиться иначе. Шушкевич збирал полные зали. Александр Миленкевич у проекта Светки Лукашенко». И цитую, калі, это гаворыць Міленкевіч, калі Пазняк выступаў у Гародні, то мы с уплывовымі гарадзенцамі падышлі да Пазняка і сказалі, што яму варта зняцца на карысць Шушкевіча, бо мы адчуваем, што нават на гарадзеншчыне не ўдасца выйграць. Шушкевіч мае больше шанс. Тут редакцыйная ремарочка. У выніку першым туры выбараў Станіслав Шушкевич набраў 9,9% галасоў, Зянон Пазняк 12,8%. І далей цытата Міленкевіча. Грамадства не было падрыхтавана ў псіхалагічным пляне, каб пагадзіцца на радыкальнае чалавека. Словы Шушкевіча пра згоду, гэта было ў беларускім характары. Ну, то, што я раней сказаў, як вот зрэз грамадскай думкі з завода «Ударнік», это было па ўсім грамадстве практычна. Таму вот гэтыя словы Міленкевіча абсалютна не маюць пад сабой ніякай рэальнай асновы. Ну, папросту сказаць, это неправда. І гаворка не ў тым, што это неправда, в дадзеным выпадку, я хацеў бы сказаць, а што гэта неправда пераказваецца з аднаго СМИ у другое СМИ, у трэцяе СМИ у такой вот регулярнай паслядоўнасці. А скіраванасць абсалютна відавочная. Скіраванасць супраць Зянона Пазняка. Інакш кажучы, калі нема вот реально за што зачапіць Зянона Пазняка, вот так вот, ну вот чалавек рабіў неправільныя прагнозы, неправільныя палітычныя дзеянні, там, и так далей. То есть ствараецца фальшивая информация, и по методу, вот, который представил нам господар Владимир Яковлев, абсолютный метод абсолютной очевидности, закидывается у громадства, и таким чынам методично, послідовно робится вот такая информационная праца. Задача мэты тых людзей, адразу хочу говориться, вот, ведаце, пытанне можа, а можа вот так вот, знаете, вот, жили люди, и раптам раз такое их просвятленне, тады яны вот этого не бачили, что вот Пазняк перашкодзіў Шушкевічу стаць прэзідэнтам, а раптам праз 30 гадоў там Кіркевіч праз 28 гадоў, ну хаця Кіркевіч наўрад ён тады ж по ўзросту, ну вот той же Міленкевіч раптам опа, и праз 30 гадоў скеміў, што вот была
такая вот магчымасць, такая вот ситуация, и вот он про это говорит. Конечно ж не. Ясно, что калі такие материалы з'яўляюцца так вот, паслядоўнасць, синхроннасць, подача пэўнай тэзы і дакладнай скіраванасці ў дадзеным выпадку супраць пазняка, то ясно, что за этим стаіць нехта, хто гэтым всім працэсам кіруе. Пытанне агаwaruся тут трошку, дазвольце. Скажу потым пра пытанне. Для ілюстрацыі вот таксама хацеў бы прывесці адзін прыклад з 90-х гадоў. Малады фронт вот тады толькі як бы паўстаў, такі быў актыўны, і раптам аднойчы, так нечакана, мы открываем газету «Свободу» и читаем, что молодой фронт закликая на несанкционованную акцию своих прихильников на площадь Свободы и названный день и час, когда эта акция мусіць адбыцца. И мы ў жаху, бо у гэты дзень, у гэты час это каталіцкі Великдзень, каталіцкія вернікі, кіраўніцтва каталіцкай царквы Беларусі праводзіць там хросны ход. То есть вы разумеете, что то, что это провокация, мы это все бачым, это на поверхне. Я асабіста апытваю тады, я курирую малады фронта, як адзін з намеснікаў кіраўніка старшыні фронту. Моя такая, у тым ліку эта функция была. Опытываю, ну и рассказывают мне. Мы вот тут четырех ехали в троллейбусе, и раптом вот такая думка всем четвером одночасно пришла. Ну, мы смеемся, ну не может быть, ну нехто ж перший выказал. Не, мы вот это одночасно четвером. Праз год, калі яны самі уже зразумелі, что той человек, который эту думку подкинул, працуе на зусім. То есть это с другого боку баррикадов. Тады уже мне сказали, кто конкретно эту думку подкинул. Потом с гэтым человеком, до речі, были ще звязанные разные неприемные речи, там, с дохлыми пацуками в водопроводе, и ще с одной недоброй речью. То есть вот это вот, да, коли вот сказать, что вот одночасно раптом розным людям пришла в голову такая вот думка, и они раптом стали так вот публично огучивать, ну, это может быть сказка только для вельми наивных людей. Так вот, пытание по завершению вот своей гутарки, хочу сказать, пытание тут ось у чым. Як нам, белорусам, навучиться змагаться с такими технологиями, бо они довольно эффективные, это треба признать, они досягаюць свою мэт. На заканчэнне ще скажу тое, што сказаў на пачатку. Маё глыбокае перакананне, што ці не асноўным фактарам, чаму чужы беларусам рэжым, які не падтрымліваецца абсалютнай большасцю беларусаў, да гэтай пары мае уладу ў нашай краіне. Ну, что робить? Я со своего боку буду приводить такие приклады, скеровать думки наших белорусов, как было разумение, что отбывается, але, конечно, напевно, это маловато, відавочна, треба, каб нашмат болей было структур, асобаў арганізацый, якія бы маглі эфектыўна супрацьстаяць вось такім інфармацыйным тэхналогіям з боку варожых Беларусі арганізацый, асобаў і дзяржаў. Тым не менш, як заўжды на заканчэнне, вот хочу сказаць тое, што я абсолютно упэўнены, это у нашай перамозе, потому что я бачу процессы больше, стараюсь, принамсі, побачить больш широко.
і што адбываецца не толькі ўнутры Беларусі, але вакол. Працэсы ідуць все ж такі ў тым накірунку, які ці гэтыя працэсы дазваляюць быць аптымістам. Я веру, што Украіна пераможа, Беларусь стане залежнай. Слава Украіне, жыве Беларусь, мы пераможам.